останнім і служить тобі знов станім, душою, серцем, як хто може, працей на твою честь Божа. Барани нас от сгрешения, как не стратили избавления, але небо отримали, Тебе вечно прославляли. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми в нашому костьолі у Стовпцях, костьолі Святого Казиміра, відзначаємо урочистость для нас годовина освячення костьола. Это для нас великое свято. Мы ведаем, что Бог посвятил не только костел, але всю нашу супольность в этот день консекровал для себя. Консекровал нашу веру, консекровал нашу миссию проповедовать веру и консекровал наши поводины, сведчення веры, оборонять веру. Это вельми важно. Бо без гэтага мы, як люди, не можем існаваць, як люди, як християне. Без гэтага наша супольнасць веруючых можа разваліцца без таго, што без еднасці з Панам Богом і асабліваму пасвячэнні Пану Богу. Інтэнцыя гэтай святой імшы просім Божага благаслаўлення, заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і ўсіх святых для Михаіла і Алексея, Тозіка з нагоды дня нараджэння. Памолімся таксама сёння за ўсіх дзетак, якія пойдуць заўтра ў школу, аб іх благаслаўлення, за студэнтаў усіх, за ўсіх, хто сядзе за парту, за настаўнікаў памолімся. Ім сілы, моцы, цярпення, вытрываласці ў сённяшні час. Попросім души участцовых, каб заступаліся за іх, моліліся за іх, помолімся за души участцовыя. Так само помолімся за памерлага Романа Анджея. Так як учора распачаўся тыдзень малітваў і тыдзень апекі Маткі Божай, суцяшэння для нашай парафіі вельмі важна. Суцяшэння, гэты тыдзень апекі такі заўсёды, кожны год мы спраўляем і просім Маці Найсвяцейшую суцяшэнне, каб апекавалася намі, бо гэты абраз Маці Божай суцяшэння, які у нас ёсць у касцёле, паходзіць яшчэ са старога касцёла, можам сказаць, цудоўным чынам быў нам вернуты гэты абраз. Ён уратаваны быў, як казалі тады тыя сведкі, сцягнулі з трактара, на які накідалі абразы ўсе рэчы касцёльныя, якія везлі паліць. Сцягнулі з трактара вось гэты абраз, і ён пэўны час знаходзіўся у доме адным, дзе таксама праз Матку Божую суцяшэння заносілі свае малітвы, а затым быў перададзены для нас як нашая маёмасць, як нашую апякунку. Зараз з нагоды гэтага тыдня малітвы у нас звычайна вечарнія імшы заўсёды ёсць нешпоры вячэрнія. Нешпоры – гэта малітвы псальмамі. Гэта старадаўняя малітва, якая заўсёды была ў касцёле, заўсёды была сярод хрысціянаў. Сядайце, калі ласка. Христос Пан, святар навеки, на узор Мельхизедека, аллилуйя. То есть я буду читать первые два радка, потом все другие два радка будете читать разом с хором усе в костеле. Пан сказал моему пану, сядай праворуч мяне, покуль не покладу ворогов твоих до подножия твоего. Жазло силы твоей спошле пан с Сиона. Будешь владарить сярод ворогов твоих.
с Тобою панаванне ў дзень Твоей моцы, у бляску святости, зулоння перад світаннем нарадзіў Цябе. Пан присягнув і не пошкодує, ти святар навеки на взор Мельхизедека. Пан праваруч Цябе разаб'е каралёў у дзень гневу свайго. По дорозе напьется с потоку, тому подыме голову. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была спрадвеку Цябе и завсёды, и навеки вечные. Аминь. усе разом. Христос, Пан святар навеки, на узор Мельхизедека, Аллилуйя. Бог наш у небесах, усе разом чинить усё, что захоча, Аллилуйя. Не нам, Пане, не нам, али имени Твоему дай славу за милосердность Твою и верность. На что, как язычники казали, где ж их не Бог. Бог наш у небесах, чинить усё, что захочам. Ихние идолы — это сребра и золото, справа рук человечих. Мають вусны, але не гавораць, мають вочы, але не бачаць. Вуши мають, але не чують, мають нос, але не чувають паху. Мають руки, але не докранаюцца, ноги мають, але не ходять. Тыя, хто їх робить, приподобняться до их, и у всех, кто на их сподяется. Ізраїль, спадзявайся на Пана, Ён Твоя дапамога і абарона. Дом Аарона, сподявайся на Пана, бо ён Твоя допомога и оборона. Тыя, хто боится Пана, спадзяюцца на Пана, Ён іх дапамога і шчыт. Пан памятає про нас и благословляє, ён благословляє дом Израиля, благословляє дом Аарона. Ён благословляє тых, хто боится Пана, малых і вялікіх. Нехай Пан вас помножить, вас и детей ваших. Благословленыя вы Панам, які стварыў неба і зямлю. Небо есть небом Пана, а землю ён отдал сынам человечим. Не мёртвыя праслаўляюць Пана, і ніхто з тых, хто сыходзіць у магілу. Але мы благословляем Пана, адгэтуль и навеки. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку цяпер і заўсёды, и навеки вечные. Аминь. Бог наш у небесах, чинить усё, что захоча, Аллилуйя. Узносьте хвалу Богу, усе разом, усе ягоныя слуги, малые и великие, Аллилуйя. Аллилуйя, збавление и слава и моц Богу нашему, бо правдивые и справедливые присуды ягоныя, Аллилуйя. Аллилуйя. Узносьте хвалу Нашему Богу, все ягоные слуги, и тыя, хто яго боится, малые и великие, Аллилуйя. Аллилуйя, бо запанаваў Пан Бог наш усемогутный, будем веселиться, радоваться и прославлять Его, Аллилуйя. Аллилуйя. Бо настала веселье баранка, и приготовалась жонка ягонная. Аллилуйя. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была спрадвеку цяпер і заўсёды, и навеки вечные. Аминь. усе разом узносьте хвалу Богу, усе ягоныя слуги, малые и великие, Аллилуйя. Устаньте. Хвала. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе.
прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. О не можем благодару небесный, Боже Отче всемогутный, о не Сыне одинородный, Иисус Христе, о не Божа баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим, у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Усемогутный Боже, вершиня всякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе и да поможи нам узрастать у побожности. Подтримай и ласкаво заховай у нас все доброе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Сідайте, коли ласка. Читання книги мудрости Сираха. Дитя, роби свои справы упокоры, и буди любить тебе человек богогодный. Чем больше ты великий, тем больше покорным становися, и тады знойдешь ласку у вашах Пана, бо великая могутность Пана, и праз покорных прославляется Йон. Нема леку на недолю гонористого, бо паросток зла пустил им корони. Сердце разумного разживая над приповестью, а медь уважливое вуха, гэта жадание мудреца, гэта Слово Божие. Боже, Ти подрихтовав Духом Богому. Боже, Ти подрихтовав Духом Богому. А справедливые нехай зрадуются и взвеселятся перед Богом, и триумфуют у радости. Спевайте Богу, славьте имя Его, радуйтесь перед Его обличием. Боже, Ты подрихтовал Духом Богому. Отец для сироты судья удовал, Богу своим святым жилие. Бог рихтует дом для самотных, вязня в его дети дальше гостя. Боже, Ты подрихтовал Духом Богому. Щодрий душ спаслав Ти, Боже, подмацував свою зняму глою спадщину.
Твои створения там жили. Да принес свое, и ты да помогал Богому Божа. Божа, ты подрихтовал Дому Богому. Читание послания до Габрэяў. Браты, вы не прыступіліся ні да намацальнага, ні да распаленага агню, ні да змроку, цемры і буры, ні да гулу трубы і такога голасу словаў, што тыя, хто яго пачуў, прасілі больш не звяртацца да іх непасрэдна. Вы ж прыступіліся да гары Сіён і да горада Бога жывога, да нябеснага Єрусалема, да безліча анёлаў, да святочнага сходу, да касцёла першародных, запісаных у нябёсах, і да Бога, суддзі ўсіх, да духаў праведных, якія дасягнулі дасканаласці, да Езуса, пасрэдніка новага запавету. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возьмите ярмо мое на себе, кажа пан, и научитесь от меня, бо я тихий, покорный сердцем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия паводле Луки. Хвала Табе, Пане. Калі Езус прыйшоў у суботу дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеб, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі першыя месцы, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца, каб аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе, і каб той, хто запрасіў яго і цябе, не падышоў і не сказаў табе: саступі яму месца. І тады сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. А калі цябе запросяць, прыйдзі і сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: дружа, перасядзь вышэй. Тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзіць з табою. Кожны, хто ўзвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць як адплаціць табе, бо адплаціцца табе ў дзень уваскрасення справядлівых. Гэта слова Пана. Сідайце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Сёння, як я узгадаў на пачатку святой імшы, конечно, нам хочацца паразважаць больш, что такое гадавіна асвячэння касцёла. Гадавіна асвячэння касцёла, такое свята, паходзіць яшчэ са старога запавету. Гадавіна асвячэння святыні, тады гэта абыходзілася як вялікае свята, святкавалася 8 дзён. Увесь народ павінен быў святкаваць гадавіну асвячэння святыні. Напэўна, гэта гадавіна бралася тады, калі народ можа святкаваць. Калі народ якраз здатны да гэтага, то есть час мае на гэта. У нас канец жніўня. Таксама, мы маем магчымасць такую ўжо да свята. Чаму мы маем магчымасць? Якраз нам павязло тым, што сабіраецца ўся парафія ў адным месцы,
бо наступны дзень прыпадае 1 верасня, дзеці да школы, і неяк усе падцягваюцца на месца, ну і добра схадзіць да касцёла дзень перад навукаю, перад школаю, атрымаць благаслаўленне для дзяцей, асвяціць школьныя прыналежнасці і так далее і таму падобнае. Якраз гэта свята для нас, для нашай парафіі склалася ў даволі добрым часе. Это не то, што мы выбіралі гэта, маглі б, конечно, выбраць тыдзень раней, тыдзень пазней, але таксама ў гэты свята, калі прыглядваліся мы да гэтага свята, што быў якраз тыдзень апекі Маці Божай суцяшэння ў нашай парафіі, тыдзень малітваў, калі мы дзякуем Пану Богу Усемагутнаму за дар апекі Найсвяцейшай Багародзіцы, Маткі суцяшэння над намі, бо нам патрэбна апека. Мы заўсёды просім, калі можам падзякаваць Пану Богу за тыя ласкі, якія зыходзяць, ну і папрасіць, конечно, благаслаўлення, папрасіць патрэбных ласк на нашу штодзённасць. І якраз вось прыпадае дзеля гэтага вось такі кульмінацыйны для парафіі дзень асвячэння, гадавіна асвячэння касцёла. Гэта звязана таксама з адпустамі, чыста парафіяльнымі, як і дзень святого Казіміра, гадавіна асвячэння касцёла парафіяльнага. Заўсёды, калі б яна не здаралася, яна можа пераносіцца на нядзелю, гэтая ўрачыстасць, можа святкавацца ў той жа дзень, калі і спяваецца хвала на вышынях Богу, і чытаецца сімвал веры, гэта вялікае свята парафіі. Можа, з часам мы будзем спрабаваць гэта адзначыць нейкім чынам, такім, як кажуць, бо у нас вельмі добра атрымоўваецца быць і да ружаньца, то есть да малітвы, і да танца, і для такога вясельнага настрою, для нас радаснага настрою. Сёння у нас на святой імшы быў на 11 гадзін быў нунцый апостальскі у Беларусі. Ён быў даволі так, была цёплая, добрая, прыемная атмасфера, і дзякаваў за цёплы і прыём у нашай парафіі для яго. Ён выязджаў на вялікія ўрачыстасці, на вялікія святы у Беларусі, не толькі месяц, як тут знаходзіцца ў Беларусі, але вось такі выезд на парафію такую, можам сказаць, невялікага гарадка, для яго было такое вялікае дасвядчэнне, і чаму ён быў вельмі рады. Пагэтаму для нас гэта таксама вялікая радасць. Мы ўспамінаем, як той дзень, калі было асвячэнне нашага касцёла. Бо асвячэнне касцёла, мураў касцёла, што гэты касцёл стаў святыняю. Не толькі касцёл павінны разумець будынак, але гэта святыня. Чаму святыня? Бо сцены гэтага касцёла памазаны спецыяльным алеем, які называецца хрызма. Гэтым алеем калі хрысціцца дзіця, гэтым алеем памазваюць лобік дзіцяці. Таксама гэтым алеем хрызмы памазваюцца падчас бежмавання. Гэтым алеем хрызмы, калі свеціць на ксяндза, гэта значыць чалавек кансакраваны Богу, як ужо ад часу хросту, памазваюць святара гэтым алеем, біскупа памазваюць гэтым алеем. Гэтым алеем хрызма памазаны таксама наш алтар, на якім і ён становіцца святым алтаром. І мы ведаем, што алтар вельмі важна, на ім складаецца найсвяцейшая ахвяра з хлеба і ахвяра з віна, якое становіцца целам і крывёю Пана нашага Езуса Хрыста, святыня. Але мы павінны памятаць, як я ўзгадаў вам на пачатку святой імшы, што мы з'яўляемся святыняй. Гэтым самым, кансакруючы касцёл, мы былі кансакраваныя Богу увесь наш гарадок, і знята з нас пляма ганьбы за разбураны касцёл. Мы знялі з сябе пляну ганьбы, бо гэты горад, у гэтым горадзе ёсць месца, дзе быў касцёл, які быў разбураны. І мы можам сказаць, мы не маглі бараніць яго, ці не, па-рознаму бывае, але, дарагія браты і сёстры, мы павінны былі бараніць гэты касцёл, нашыя продкі. Гэта была наша абавязак, бо гэта не толькі знак нашай веры, але гэта нашая вера. Паважаныя, учора ці пазаўчора не глядзеў такі аднаго святара, які, кажуць, быў
у адным месцы, дзе мечэць разваленая, і ён тлумачыць. Святар каталіцкі гаворыць, глядзіце, вы, напэўна, не чыталі ў Каране пра тое, што там напісана. Я таксама не чытаў, я не чытаў Карана, кажу вам шчыра, поэтому я не скажу, што я ўжо так і абвінавачваю. Напэўна, і мы многія не чыталі. Але я цяпер пацікаўлюся, найду сам гэтае месца, дзе адносна мечэці. Бо мечэць гэта месца, это не святыня, это месца сабрання, месца малітвы, як і сінагога, это не святыня. У евреяў была адна святыня ў Іерусаліме. Таксама адна святыня была, як гэта юдэйская святыня ў Іерусаліме, і як мы знаем, што Галілея, як частка Ізраіля, мела сваю святыню на гары. Там, памятаем, размова Езуса Хрыста і самаранкі каля студні. Гаворыць, мы шануем Бога вось на гары, гэта наша святыня. Это была одна святыня. Так сам, бо усе синагоги, это был дом молитвы, где они собирались, так далее. Тому. Так само мечеть, это дом молитвы, это не святыня у них. Але у них так, на месте мечети, нават калі она развалилась, калі там мусульманов, не повинно ничего быть збудаваным. Не повинно быть. Это место заставалось заўсёды пустым, калі не можно было збудаваць святыню другую. І калі хтосьці там нешта распачынаў, быў вялікі скандал, што як так можуць, это месца святое. Калі горад быў пусты, але месца, дзе мечець была, она заўсёды развалвалася, усе памяталі, што была тут мечець, і нічога не можна было будаваць на гэтым месцы. Гэта было месца Божае, прысвечана Богу. Напэўна, вы бачыце, што рабілася з нашымі святынямі, якія былі кансекраваныя, якія не былі не толькі домам малітвы, але яны былі кансекраваныя, яны былі святыняю. Што рабілі на гэтым месцы, часамі так лёгка сёння, асабліва мы бачым у Европе, а бачым на прыкладзе таксама аднаго касцёла ў нас у Беларусі, часамі робіцца. Касцёл кансекраваны, алтар кансекраваны, а гэтае месца вось чамусьці належным чынам не шануецца. Бяда. Можа, мы прывыклі да святыні, можа, нам ужо сёння эта святыня як штодзённасць, і не так мы шануем, але гэта месца прысвечана Богу. Я памятаю, як Ішкалская, я з Ішкалскай парафіі сам паходжу, гэта не так далёка, і, напэўна, кожны з вас добра ведае гэты невялікі касцёлак, але гэта самы стары касцёл у Беларусі на сённяшні час, які не быў ніколі перабудаваны і ніколі не быў зачынены. Дарагія браты і сёстры, з 1472 года першыя звесткі. Але тое, што было ў 20 стагоддзі, канец 19 стагоддзя, канец 19 гэту святыню забрала царская ўлада і перарабіла на праваслаўную царкву. Напэўна, святыня асталася, алтар астаўся. Ну, было месца культу. Потом назад гэты касцёл быў перададзены вернікам каталіцкага веравызнання яшчэ ў Першую сусветную вайну. У Першую сусветную вайну, гэта было ў 17 годзе, там былі нямецкія салдаты яшчэ ў Першай сусветнай вайны, і людзі папрасілі, каб дапамаглі адабраць гэты касцёл, бо тады ўжо цар адрокся ад трона свайго, і кажуць, гэта царская ўлада ўжо пала, тады людзі забралі гэтую святыню. Яны маліліся, цешыліся, радаваліся, але прыйшла бяда ў выглядзе бальшавікоў. І як гэту не давалі, забралі святара, людзі самі маліліся ў гэтай святыні, пільнавалі гэтую святыню. У доме святара зрабілі школу. Як настаўніца падсказала, калі прыйшлі закрываць, хацелі зрабіць склад з гэтай святыні, падсказала вучням, каб людзі прыбеглі бараніць. Людзі прыбеглі бараніць святыню. Не кідаліся пад машыны, не далі вывезці нічога. Жанчыны і дзеці лажыліся пад машыну, і была каманда нават ехаць па іх, але яны не здрухнуліся з месца. Вы скажаце, дзе мужчыны? Мужчынам сказалі, пока, кажуць, у другой лініі абароны стаяць, бо если б мужчыны пашлі ў першую, то ў першым цягніку выехалі б у Сібір усе да аднаго. Вось так было.
І уратавалі гэтую святыню, уратавалі, хадзілі паціху, маліліся, але не далі адкрыць, не далі знішчыць гэтай святыні. Бо гэта была святыня, іхняя вера, веру, якую яны захоўвалі. Так ва многіх месцах. Дзесьці не ўдавалася людзям захаваць святыню, дзесьці ўдавалася захаваць святыню. Па-рознаму было у розных парафіях. Дзесьці людзі захоўвалі веру. Мы павінны бараніць гэтую веру. Не далі знішчыць святыню, замкнуць у Рубяжэвічах, не далі знішчыць святыню, замкнуць у Дзерабной. Знішчылі святыню, спалілі ў 43-м годзе у Налібоках прыгожую, там недабудаваная была, і гэтаму людзі засталіся ў роспачы такім. У Свержні закрылі святыню, знішчылі ўсё, толькі асталіся муры гэтай святыні. А на месцы алтару нават, я памятаю сам, быў у гэтай святыні, калі яна яшчэ не была аддадзена, было хадзі, хто хоча, кажуць, все адкрыта, забіта доскамі, через адно можна было прайсці на месцы, дзе алтар стаяў, там, вы бачыце, гаўно чалавечае было, прыходзілі, бо месца не находзілі, у другом месцы схадзіць. Это як сёння стаіць перад вачыма, і кажуць, як я зашоў гэту святыню. Тое сама ў царкве было, ў Свержынскай. Дорогие браты и сестры, тоже было, заходзь, глядзі, все было разграблено, все было, як кажуць, вось так поломано. Гэта было, так нішчылі святыні, і мы павінны зразумець, што гэтае нішчэнне святынь, вы павінны зразумець, это як бы знішчыць культуру, веру чалавека, але нішчэнне культуры веры начинаецца з самого чалавека. Ніколі святыня не будзе знішчана, калі чалавек не падніме на яе руку. Поэтому найважнейшае заўсёды наша вера, дорогие браты и сестры, узмацнение в нашей веры. Гэта важно. Гэта важно. Я вот як прыклад могу сёння нават, пачынаецца святая імша, я разумею, што вы уже змучаны, дзень цяжкі, горача, рот не раскрываецца, каб заспяваць хвала на вышынях Богу. Мне тут 4-ю імшу ўжо прыходзіцца служыць. Напэўна, часамі цяжка, і голас уже гэты. Але калі я прыйшоў адзін раз на святую імшу, чалавек можа заспяваць хвала на вышынях Богу, разам з усім касцёлам, голасам, не шэпатам, там бу-бу-бу-бу, пастаяў так. І вось вера залежыць ад таго, як чалавек моліцца. І ці моліцца ён, ці ёсць ахвочы да малітвы. Дзеці будуць глядзець на бацькоў, як бацькі сябе паводзяць у святыні. Ці яны спяваюць голасна, і яны будуць спяваць голасна. Мне сёння в Ацэдзе, там у каплічцы маленькай, там мамы спяваюць, а дзеці малыя яшчэ стараюцца перакрычаць мамкаў, што яны тоже умеюць спяваць. Хвала на вышынях Богу, ці Пане, змілуйся над намі, ці яшчэ нейкія песні, вось тое, што адказваць. Бо яны стараюцца глядзяць на маму, глядзяць на бабулю, што яны спяваюць голасна, яны стараюцца голасна спяваць. Мы не спяваем, а песня, а спевы гэта, хто спявае, святы Аўгустын кажа, той 2 разы моліцца. Дорогие браты и сестры, яны павінны гучаць у нашай святыні, бо гэта наша малітва, як мы молімся. Не што мы молімся, але як мы молімся, як мы адносімся да Бога. Ці мы прыйшлі пастаяць, паслухаць, паскучаць у святыні, кажуць, як это па-руску скучаць, таскаваць это. Пасумаваць у святыні, падумаць, што там дома робіцца. Зараз вернешся дадому, будзе ўсё ясна, што дома робіцца. Нікуды дом не ўцячэ. Застаецца на месцы, мы будзем глядзець. Але мы прыйшлі стаць перад Панам Богам. Каб у тым доме нешта добра рабілася, трэба неяк задумацца пра нашы адносіны з Богам. Не глядзець, як там хто, як там гэты, як там ксёндз, ці спяць, ці не спяць. Але я прыйшоў да Пана Бога, і мы ў святыню прыходзім да Езуса Хрыста. А я вам говорю, што Езус Христос тут прысутнічае. Асаблівым чынам, ён хоць усюды ёсць, бо ён Бог, але тут, у святыні, нават у нашым сабранні, у Слове Божым, у найсвяцейшай Еўхарыстыі, Пан Езус прысутнічае тут. І поэтому мы прыйшлі сюды, каб яго спаткаць. Мы прыйшлі паслухаць Слова Божа. Сёння Езус гаворыць, як нам жыць трэба на этой зямлі. Не маралізуе нас, што вы павінны сябе паводзіць. Так, павінны паводзіць, а Езус не маралізуе. І ён гаворыць толькі адно, хоча нам сказаць адно, што нашыя паводзіны
павінны быць асаблівымі, павінны задумацца таксама пра другіх людзей, што побач нас. Не толькі нас на першым месцы, бо фарысеі яны себе толькі на першым месцы ставілі, ім Пан Бог усё павінен рабіць. Яны справядлівыя, бо яны тут на першым месцы павінны сядзець, бо яны тут, памятаеце малітву фарысея, я і дзесяціну даю, я і гэты, я і малюся 3 разы, 4-5 разоў, я тут такі справядлівы. Пане Божа, цяпер ты мне служы, ты мне служы. А вось Христос гаворыць, што так, вы важныя, бо ён не адвяргае там гасціннасці ці яшчэ чаго, але вы павінны клапаціцца пра другога чалавека, задумацца пра другога чалавека. Я заўсёды, калі чытаю гэты ўрывак евангелічны, асабліва пра месцы, якія добра сёння, што людзі прыдумалі, калі прыходзіш на нейкую вялікую гасціну, запрашаюць там, невядома там які, то яны хоць ставяць тыя таблічкі, хто дзе сядзіць. І не трэба задумвацца многа, ці цябе згоняць, ці цябе не згоняць з гэтага месца. Да? То пасунься туды, то адвінься туды, то ты туды падвінься, то ты там. Але прыйшоў і сеў, заняў сваё месца. Але чаму Пан Езус гаворыць, што вось, не запрашайце там тых людзей, якія могуць запрасіць вас, а тых, якія не могуць. Христос нам намякае, што клапаціцеся пра тых людзей, пра якіх гэты свет не клапоціцца, дарагія браты і сёстры. Сёння у мяне было здарэнне, але не буду гаварыць такое. Я потом рахунак сумлення рабіў сабе 50 раз, але што ўжо было, того не вернеш, як кажуць, перад тым, як нунцый прыехаць. Але што было, таго не вернеш, напэўна. Але чалавек задумаецца, што мог бы і па-другому сябе павесці. Так, прыедзе паважаны госць, але мог бы паслухаць чалавека, які падышоў. Они говорят, почакайте, отойдите, вот зараз тут ко мне приедут, вроде бы правильно поступил, мол, зараз вот подъедет человек, але человек хотел, чтобы его зараз почул, это вот, и тут так было, и поэтому человек задумается, а чи по-сапраўднаму ты вот, Христос нам дае задуматься, чи по-сапраўднаму у тебе такие поводины христианские, чи ты задумаешься, что ты належишь до супольности, якая консекраваная Богу, і якая слухае Богу. Бог на першым месцы ў гэтай супольнасці. Поэтому тут дае такую магчымасць нам сёння Бог задумацца кожнаму з нас, бо мы ўсе падарожнічаем праз гэтую святыню да Айца нашага Нябеснага, у Езусе Христе, з Езусам Христом, у Духу Святым. Мы ўсе ідём, мы слухаем Христа, мы вучымся, як сябе паводзіць у дарозе, мы слухаем тыя знакі дарожнага руху, евангельскія знакі. Мы ідзем да Езуса Христа. Поэтому заклікаю кожнага з нас, дарагія браты і сёстры, ісці па гэтай дарозе, бачыць перад сабой Христа. Людзі людзьмі, так, яны ёсць, нідзе не дзенуцца, але перш за ўсё бачыць Христа і раўнавацца на Христа, клапаціцца, каб ты быў бліжэй Христа. Клапаціцца за сябе першую чаргу, а потом, прапаведуючы Божае Слово, клапаціцца, каб хтосьці з бліжніх быў таксама блізка Езуса Христа. А потом яшчэ, баронячы Божае Слово, мы стараемся, каб цэлая супольнасць таксама была бліжэй Христа. І няхай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых,
и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, як из Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, які промовляв праз пророков, веру в единый святый католицкий и апостольский костел, вызнаю единый хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Праз Єсуса Христа, який наповняє свой костел лаской Духа Святого и веде его до збавления, узнесем наши щирые молитвы. Молимся за касцёл на Беларусі, каб ён вёў усіх вернікаў да паўнаты хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Молимся за арцібіскупа Ініцыё Чефалія, каб ён мудра і разважліва вёў даручаныя яму справы. Цябе просім. Молимся, каб усе вызнаўцы Христовага касцёла верна выконвалі абавязкі свайго хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молимся за нашу парафію, каб панаваў у ёй дух згодны і ўзаемнай спагадлівасці, каб плён панавання Хрыста у сэрцах вернікаў. Цябе просім. Молимся за тых, хто задзейнічаў будаўніцтву нашай святыні, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе за сваю працу. Цябе просім. Даручым Маці Божай суцяшэння дзяцей, моладзь настаўнікаў, катэхетаў і выхавацеляў, якія распачынаюць новы навучальны год. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных на гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб праз паглыбленне сваёй веры, надзеі і любові мы набліжалі надыход Божага валадарства. Цябе просім. Прошу всемогутного, прошу Божьего благословения, заступництва Матки Наисвятейшей и всех святых для Михаила и Алексея Тозика з нагоди Дня народження. Тебе просим. За души вчисту терпячие, за померлого Романа Анджея, просячи избавления, Тебе просим. Молюся так само с упокою свете, Святла Духа Святого для тех людей, от кого залежит спинение воинов. Тебе просим. Прошу всемогутного Бога, тут была молитва за всех ахвярадавцев наших и за всех, кто старается допомогчи нашему костелу, за все справы, які ведуться при костелі, при нашій парафії, і так само за тих, хто рихтував сьогоднішній день, сьогоднішнє свято, подрихтував костел. Нехай Пан Бог благословляє кожного. Дякую щиро за наш хор, який сьогодні співали подчас святої мши. Нехай Пан упригожували нашу урочистость. Нехай Бог благословляє всіх. Тебе просим. Боже, Ты хочешь оказать свою любовь всем людям. Выслухай наши молитвы и учини ласкаво, как в нашем житті мы были свидками Твоей правды, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тобі. З вірою і надією, Пані, просим, подари любов'ю, хай душа Тобою живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить поводле слов Твоих. Местями мы был мизерный, марный, тимры без Тебя блукаем, шлях нам освети.
просим, дай нам ласку Твою, Пане. Поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно обхвалить. Молитесь, браты и сестры, ко мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Святый Боже, сегодня мы вспоминаем день, яким Ты наполнил дом Твоей святостью и славой. Прими ласкаво дары, які мы Тебе приносим на гэтым святым месте, и учини нас самих милой Тебе ахвярой праз Христа, Пана нашего. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. У Богору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складали падзяку. Пане святы Ойча всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашага. Бо ў гэтым бачным доме, які Ты дазволіў нам збудаваць, і дзе апякуешься сваёй сям'ёю, что до Тебе вандруе, дивосным чином Ты показываешь и здійсняєш таємницю своего поєднання з нами. На гэтым святым месте Ты будуешь себе тую святыню, якую, як живые камені, складаем мы сами, и чинишь, каб костел рассеянный по свете вырастал, у одиное тело Христа, и досягнул своей полноты у супокои небесного Иерусалима. Тому собранные в Твоей святыни, изъеднанные с усими святыми, мы прославляем Тебе, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа,
Действуя эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираєш народ свой, каба до сходу сонця і до заходу, складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом у перший день тидня, коли Ісус Христос у воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здійсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючы другого прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мученикамі, святыми арханёлами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром, благословленным ойцом нашим Фабияном и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримуя на землі со слугой Твоим папом нашим Львом XIV, біскупам нашим Йозефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой сям'і, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і всіх, хто в ласці Твоей дійшов з этого світу, милостиво прийми володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз якого даруєш світ усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас
Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою, и с Духом Твоим. Ходи сюда, супокой с тобою. Баранку Божий, я на Тебя рішна себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я на Тебя рішна себе, грехи світу, змилуйся над нами. Маранго Божий, я на Тебя рішна себе, грехи світу, одари нас супокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, вы святыня Божия и Дух Божий у вас живе, святый Дом Божий, и вы з'являєтеся им. Тело Христа. Противная хвала, могутность обрядя, уладара, что створил свет, принизивший себе, и он стался для всех нас, такий малий, як хостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все одной, как целком нас принял, кто нам всего себе
Дзіўная хвала, магутнасць дабрыня, владара, што стварыў сусвет, прынізіўшы сябе, ён стаўся для ўсіх нас, такі малы, як косты хлеб. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сердца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сердца свайго. Скарыся перад ім, пред Господом твоим, а ён падымі цябе, дарэш ты ўсё аддай, каб цалкам нас прыняў, хто нам усяго зямлі дае. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сердца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сердца свайго. Молимся. Пане наш Боже, ва ўрачыстасць пасвячэння гэтай святыні мы склалі Табе ахвяру праслаўлення, просім Цябе, напоўні нас нябесным благословленнем і радасцю, каб наша супольнасць была годною святыняю Тваёй славы праз Христа Пана нашага. Амен. Святый Арханёле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусаў і пастах злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князі войска небесного. Моцею Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, якія нас губу душа уснують по світі. Амен. Сідайте, коли ласка. Поважаныя, 3 вересня успамін святого Григорія Великого, папы і доктора Касцёла. Святая імша у нас у парафіі будзе кожны дзень у 19:00 на працягу гэтага тыдня апекі. Малітвы мы распачынаем ад 15 гадзіны. Стараемся прыходзіць колы ружанцовыя, і у нас 10 колаў ружанцовых цяпер ёсць, поэтому у нас столькі малітоўных групаў і дапамогі душаў чысцовых есть малітоўныя, і таксама наша Легіён Марыі, яны былі сёння у гэтым тыдні, прошлым тыдні на рэкалекцыях былі. Тыдзень, яны святыя, цяпер вот молятся, молодцы. Хорошо, они так набрались духа Марыйнага. І я не толькі жартам гэта говорю, але гэта сапраўды. Я чытаў шмат пра гэтыя рэкалекцыі. Напісана было, што людзі пастараліся. Я дзякую, што у нас есть Легіён Марыі. Дзякую ім за іхнія малітвы, асабліва малітвы ружанцовы. Я ведаю, што яны амальваюць столбцы. Ходзяць і ружанцы моляцца па горадзе, каб непатрэбныя сілы выляталі адгэтуль. Слабаватыя яны, конечно, вылятаюць, але нічога, вылецяць калі-небудзь до конца. Варожыя сілы, д'ябальскія сілы, і гэты горад стане
духовна лепшым і лепшым. Вось, поэтому это вельмі важно. Святая імша ў наступную нядзелю у нас, як заўсёды, у касцёле, у Свержні, таксама ў 13, толькі ў Жацера будзе ў 16:00, там ксяндза Кірыла затруднілі ў другім месцы, папрасілі, каб прыехаў на гэты тыдзень, вось, поэтому, ну так, з боем, але я згадзіўся, прыйдзецца аднаму там больш трошачкі тут быць, але вось такім чынам. Распачаўся тыдзень Маці Божай Суцяшэння, запрашаю ўсіх да актыўнага ўдзелу ў набажэнствах, тым больш, што на гэтым тыдні таксама прыпадае першы чацвер, пятніца і субота месяца. І першая нядзеля таксама. У першы чацвер у нас, як звычайна, мы молімся, але за гадзіну перад імшой мы молімся спецыяльнай малітвы аб пакліканнях. І таксама запрашаю, хто жадае паволі кожнага. У нас есть такая адарацыя, яка называецца «Святая гадзіна». Гэта уначы 23:00, 24:00 у першы чацвер месяца заўсёды. Хто хоча, калі ласка, запрашаю. Можете прыватную адарацыю праводзіць у цішыні такой малітоўным, паставіць абраз перад сабою Езуса Хрыста, нашага збаўцы. Вось, каб гэта дапамагала нам, ці на каленях, ці так седзячы можна заснуць, конечно, але так, каб не задрамаць, часок памаліцца ў цішыне, прачытаць урывак са Святога Пісання, як пан Езус маліўся ў садзе аліўным, дзе прасіў вучняў сваіх, каб хоць гадзіну пабылі з ім на малітве. Мы вучні Езуса Хрыста. Першая пятніца. У нас першая пятніца тоже ёсць і набажэнства да Маці Божай Суцяшэння ад 15 гадзіны, але таксама спецыяльныя малітвы ёсць, просячы Божай міласэрнасці Найсвяцейшага сэрца збаўцы. У нас таксама ў 15 гадзін ёсць малітва ў Жацерава, ў капліцы Найсвяцейшага сэрца Езуса. Хто жадае таксама там памаліцца, прыязджайце. Там есть гадзіна міласэрнасці, каронку да Божай міласэрнасці, чытаем адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, там таксама, а потом святая імша. Гэтая малітва трывае ад 15 до 17 гадзіны, 2 гадзіны. І першая субота, першая нядзеля наступная, замена таямніцаў, а таксама невялікая адарацыя Найсвяцейшага сакрамента пасля імшы на 11:00 і працэсія эўхарыстычная на першую нядзелю месяца. Я дзякую. Учора у нас была таксама пры касцёле гульнявая пляцоўка падарунак дабрачыннага таварыства «Карытас». Нашы валанцёры вельмі добра спісаліся. Яны пастараліся таксама, падрыхтавалі забавы, конкурсы, салодкія пачастункі для тых дзетак, якія прыйшлі. Было недзе каля 45 дзяцей, ці больш так вось было, вот это насколькі запісалася, потом мы падзякавалі за гэта. Ну і гэта вельмі добра было таксама, і учора распачаліся гэтыя малітвы, тыдзень Маці Божай Суцяшэння. Гэта, ну так, добра было, дзякуй шчырая. Як я ўжо сказаў, я дзякую таксама за падрыхтоўку да сённяшняга свята, і няхай пан Бог благаслаўляе. Сестра Вольга, якая будзе працаваць у нашай парафіі, сестра Назарытанка, катэхеткай будзе запісвала дзяцей да першай камуніі, асабліва да першай камуніі. Тыя, якія хадзілі на заняткі, мы трохі ведаем, можа, патурбуем лішні раз, але да першай камуніі на першы год запісвайцеся, калі ласка. Ну і хто, можа, прасрочыў, як кажуць уже, дети растут вельми быстро, знаете, можно быстро просрочить все, и кажут, всю ситуацию. Поэтому не хвалюйтесь, вы отгукнитесь. Мы гэтые пытания тоже, кого просрочки не было у нас у парафии, кого все было хорошее, свежее, кажут, духовно. Поэтому, коли ласка, отгукнитесь, не саромитесь, мы сделаем группу таких старейших, і тоже так само навучым да першай камуніі, падрыхтуем да першай камуніі, каб і да споведзі прыйшлі і прынялі Езуса Хрыста. Христос сказаў, хто спажывае маё цела, п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. І гэта нам павінна свярліць нашу галаву, гэтыя словы і дзень і ноч. Это не толькі, што мы прымаем камуніі ўжо святыя, а дзеці, а ўнукі і так далей.
Задумаемся. Я дзякую таксама за ваши ахвяраванні на працы пры касцёле, якія вы складаеце. Ну, я троху так, чтобы показать. Вось это вот такие, да, что мы... Все зроблено, в принципе. Не хапило золота, понимаете, вопрос серьезный. 3 пачечки не хватило, 5 пачечков пошло, 3 не хватило, даже больше, чем 5. Мне там еще оставалось этого сусальня. Там вот мы бы позолотили еще с этой стороны, вот бачите, там так наверх чуть-чуть, поэтому буду вдячный за ваши ахвяраванні. Образы малюются, ну и далее будем робить алтарь, это уже до конца, это так, ну, так само дякую за ахвяраванні, кто может, и наши ахвярадавцы тоже стараются, мы так трошечки заплатили грошей за орган, уже не буду озвучивать эти суммы так голосно, бо там это трошечки выглядает нормально. Вот, орган будет у нас, его уже начали разбирать на том месте, где он стоял, и, ну, як будет уже разобраны, нам дадут знак, мы потихоньку будем думать, как его сюда притранспортовать. Але мы действия повинны где-то после 15-го одразу вересня другую сумму заплатить за орган. Это троху нам, поэтому говорю, буду вельми вдячний за ваши ахвяраванні, які ви складаєте на потреби костьола. Троху так неяк під літо, наприкінці літа все наложилося, не кажуть, гэтага ўсяго ніякіх справ таких. Што тычыць іншых сітуацый, так само вядзём планы по далейшему проектованию нашей каплицы, штосьці робіцца там, а штосьці робіцца, ну, свод. Там такі свод робім, знаете, он такі вельмі складаны. Специалистов нема, наш Валера один потея над гэтым сводом. Вы можете прийти поглядеть, разом попотеть, покуль горача. Можа потеючи, можно и цеглу поднести трошечки, коли хто жадає там. Хоть так, може так, где наш костел, старый костел. Вот мы тоже стараемся нечто робить, ну и дальнейшие проектные працы. Як я вже сказав, ми за проєктні праці заплатили вже 32 тисячі, ну і ще там, ну, з десяток, напевно, треба буде, але, ну, як-небудь з Божою допомогою проактивною. Я молюся завсёди до Фабіяна, говорю, ти збудував костел, збудував, тепер, говорю, поможи його назад відбудувати, цей костел, бо там, як знаєте, розвалили, ну, такі-сякі, ну, я не знаю, як на їх сказати, вот, босяки, этот самый. Вот, а он каже, помогу, поэтому, знаете, старается так само. Вот, он был первый проборщ, и тут я проборщ, знаешь. И у всех проборщов, что там были, что працевали, докучаю им, как они там не бездельничали на том свете, как трошечки так само допомагали нашим парафиянам, и благословляли наш город Столбцы. И примите Божие благословение. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Подручники буду святить. Я чуть не забылся. Это ж вообще было неважная имша была бы совсем. Это без подручников. Доставайте. Сейчас будем читать молитву. Заберите быстрее, а то, знаете, потом министранты забудутся, и мне-то потом закрысти и снова святи им там, это самое, а я не взял. Берите, идите, несите сюда. Вода тут есть, стоит. Подручники только берите. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. На початку навчального года мы приходим в костел, как просить об дары Духа Святого для детей, батьков, наставников и катехетов. Мы верим, что только дякуючи святлу Духа Святого мы можем познавать правды про Бога, свет и про нас самих. Боже Ойче Всемогутний, криниця життя і мудрості, у святим хрості Ти учинив нас своїми дітьми і живими членами Костьола. Глянь на собраних тут дітей, які на початку нового навчального года просять об Твоїм благословенні. Освятли їх розум своїм святлом і запали їх серце огнем Духа Святого, каб яны познавали правду на прикладе Твоего Сына узрастали в мудрости и любови, и разом с усімі нами вучилися прославлять Тебе
у супольности Костела. Благослови собраных тут детей и принесенные ими школьные прилады, каб з іх дапамога яны лепш спасцігалі праўду, добро и прыгажосць у створаным Тобою свете. Праз Христа Пана нашага, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амин. до Фабияна спеваем. Фомияни, наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фомияни, наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Фомияни, наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданным служенням поширали сярод братоў і сестер познание імя Твоего святого, обвяшаючи Слово Твое і удзяляючи святые сакраменты. Одари лаской хвалы алтара слугу Твоего, айца Фабияна, заступника Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа Пана нашага. Амен. Уладарка і землі нема, да Тебе звертаемся потребі, у Тебе радунку ми шукаем, праз ружонець літості чекаем. Гружанцова Панна Мария, у Тебе радунку ми шукаем, праз ружонець літості чекаем. Гружанцова Панна Мария, Маті, Ти прийшла з одним жаданням, рятувати людей від покарання. У Тебе радунку ми шукаем, праз ружонець літості чекаем. Różańco